была спроба таким чынам прымусіць еўрапейскі звяз уступіць у перамовы з афіцыйным местам, але ўжо па іншым парадку дня. То бок, калі еўрапейскі звяз выставляў умовы спачатку правесці ўнутраны дыялог у Беларусі, спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, і толькі тады магчыма адмена санкцый. Ну а беларускі бок зараз, распачаўшы гэты мігранцкі крызіс, спрабуе падштурхнуць еўрапейскі звяз да перамоваў, але на падставе свайго парадку дня. То бок, цяпер на перамовы выносіцца толькі пытанне, значыць, адмова ад мігранцкай атакі, значыць, у абмен на адмену санкцый, а ўсё іншае пытанне, там палітзняволеных, спыненне рэпрэсій, дыялог паміж уладай і грамадствам, ўсё гэта выносіцца за дужкі. Ну, вот такая была ідэя, і тое, што беларускія ўлады хочуць гэтага дыялогу, вот так, на такіх умовах, пра гэта казалі беларускія афіцыйныя асобы, сам Лукашэнка казаў, і міністр замежных справ Макей, і сакратар Рады бяспекі Вальфовіч, ось, і іншыя чыноўнікі. Ну, ось, пакуль гэтая стратэгія афіцыйнага месту не дала плёну. Не дала плёну ў тым сэнсе, што еўрапейскі звяз адказ на гэтыя дзеянні беларускіх уладаў збіраецца увесці новыя санкцыі, пяты пакет санкцый замест перамоваў. Замест перамоваў на умовах Лукашэнкі. Вось, таму пакуль вот сітуацыя такая сёння. А як будзе далей, будзем глядзець. Я хочу яшчэ раз змяніць, ну, дакладней, новую тэму дадаць да ў нашую размову, але за траўкай, так бы мовіць, але будзе вот невялічкае відэа сённяшняй нарады, якую Лукашэнка праводзіў у Мінску. Нарада тычылася пытанняў эканомікі, але тым не менш. Вось тэму, якую хацелася б абмеркаваць. Калі ласка, паставце відэа. Нам надо сделать всё, чтобы простые семьи и трудовые коллективы ни в коем случае не пострадали из-за наших беглых предателей и их западных спонсоров, кураторов, бегающих по Европе и Америке и вымаливающих санкции против Беларуси. Сегодня уже никто не сомневается, что основной целью этого оголтелого шантажа является не борьба за какие-то мифические права человека, и тем более уже не результаты выборов. Все социологические исследования, я внимательно отслеживаю СМИ и в России, и в Америке, и в Европе, и в Беларуси. Западники провели социологические исследования, в результате которых белорусы однозначно заявили, что Никая Тихановская выборы не выигрывала никогда. И признаю, что действующий президент однозначно победил. Ну вось, што мяне ў гэтым спічы вельмі зацікавіла і ўразіла. Я ведаю, што вы адсочваеце ўсё, што пішуць там заходнія медыя. Скажыце, вам на вочы трапляліся гэтыя сацыялагічныя апытанні, якія праводзілі на Захадзе, там у ЗША і гэтак далей, у адпаведнасці з якімі Лукашэнка выйграў выбары? Ну, тут наперш я звярнуў бы ўвагу вось на тое, што у выніку пагаршэння ўзроўню жыцця Беларусі галоўнымі віноўнікамі гэтага будуць тыя самыя беглыя, пра якія казаў Лукашэнка, і Захад. Не рэжым, не афіцыйныя беларускія ўлады сённяшнія, а менавіта вось гэтыя структуры. То бок ужо вінаваты, знойдзены. Хаця яшчэ пагаршэння асаблівага і не было. Ну а тое, што Лукашэнка ў сваіх публічных выступах малюе некую сваю абсалютна аўтаномную карціну свету і спрабуе гэтую карціну трансляваць
транслявать у гэты самы свет, это давно не з'яўляецца навіной, гэта з самага пачатку сваёй палітычнай дзейнасці, сваё прэзідэнцтва Лукашэнка ствараў такое сваё уласнае ідэалагенае поле, дзе вельмі ўдала гуляў. Яно, зразумела, мала сутыкалася з рэальнасцю, но але вось у гэтым полі Лукашэнка жыве, і таму вось адсюль усе гэтыя заявы. І я думаю, што Лукашэнка мае на ўвазе вось тое сацыялагічнае пытанне, якое праводзіла Чатам Хаус на чале са Стапеняй, і там некія пэўныя лічбы можна трактаваць як, скажам так, павелічэнне падтрымкі існага рэжыму і падзенне падтрымкі пратэстаў. Вось. Там лічбы такія вельмі супярэчлівыя, але ў прынцыпе, калі хацець, то можна знайсці такія лічбы, якія вось пра гэтую тэндэнцыю кажуць. Ну, Лукашэнка, як звычайна, інтэрпрэтаваў гэтыя пытанні, ну, на сваю карысць, сказаў, што вось там некія заходнія, беларускія. Вось, зразумела, што там такога няма, ну, але Лукашэнка сваім стылем апавядае то, што яму зараз у гэты момант важна. І тое, што ён ўсё яшчэ спрабуе даказаць гэта, таксама вельмі характэрна. Здавалася б, ужо год прайшоў, а для яго гэта пытанне ўсё яшчэ важнае, ўсё гэта стрэмка сядзіць, і ён ўсё хоча яшчэ пераканаць сваю аўдыторыю, сваё чынавенства, сваіх прыхільнікаў, што ён ўсё ж такі перамог. Гэта, мне падаецца, больш важна, чым нават тое, што ён кажа. Сапраўды, да. Ну вось, калі ты перакананы, што ты перамог, ну ты сказаў пра гэта, я ў гэтым перакананы, я перамог, ну і ўсё, і забыўся, і жывеш далей. Не год бегаць і кожнаму сустрэчнаму расказваць, што ты перамог, ну от гэта неяк дзіўна выглядае. Ну, што ў каго баліць, той пра гэта гаворыць, гэта вядома рэч. Дарэчы, на заканчэнне ўсё ж такі яшчэ адну тэму хачу закрануць. Вы таксама адзначалі яе ў сваім допісе. Дарэчы, усім нашым гледачам хацеў бы параіць падпісацца на тэлеграм-канал Валерыя Карбалевіча. Там не толькі спасылкі на яго інтэрв'ю, матэрыялы, але і так вот думкі выказваюцца. Вы выказалі думку пра тое, што пасля вось гэтай трагедыі ў Мінску, калі бы загінулі айцішнікі КДБіст, з КДБіста беларускія ўлады спрабуюць зляпіць, ну, ўвогуле, можа быць, сілавікоў, такі культ сілавіка. Як лічыце, атрымаецца, асабліва на фоне расказаў тых жа самых вось сілавікоў Лукашэнкі, які казаў, што ну чаму вот ён там быў не ў форме? Таму што людзі не вельмі добра ставяцца да вот гэтых усіх людзей у форме. Так як жа ж, вот калі людзі не ўспрымаюць і ставяцца дрэнна да людзей у форме, ці можна на гэтым фоне нейкі культ сілавіка ўзвесці? Ну, бачыце, не трэба шукаць логікі ў прапагандысцкіх пабудовах, у прапагандысцкіх канструкцыях. Любая прапагандысцкая канструкцыя будуецца не на логіцы, а на некім такім зразумелым для яе прыхільнікаў такой ідэалагічнай пляцоўцы, каштоўнаснай пляцоўцы. Але пра сілавікоў. Так, вось уся гэта гісторыя з гэтай трагедыяй на вуліцы Якубоўскага, ўсё, што пачалося пасля гэтага, вось, калі там затрымалі 200, каля 200 чалавек, вось, калі ўлады аб'явілі пра смерць толькі аднаго чалавека, супрацоўніка КДБ, пра смерць Андрэя Зэльцэра нічога не паведамілі, і крымінальная справа не распачатая, то бок пра забойства супрацоўніка КГБ крымінальная справа распачатая, а пра забойства Андрэя Зельцера крымінальнай справы няма і мусіць не будзе. Вось, то бок, ўжо цэлы год вот пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі вось гэтая спроба стварыць культ сілавіка, культ сілавікоў,
Гэта асаблівая каста, якая існуе фактычна па-за законам, яна недатыкальная, яна апрыоры, значыць, мае рацыю. Вось, і яна не яны не адказваюць ні за якія свае дзеянні. Яны могуць і біць, і нават забіваць. Мы ведаем пра рэальныя ахвяры вось гэтага супрацьстаяння. Вось, але ім за гэта нічога не будзе. І любыя спробы замаху на жыццё чалавека, на тое, каб некія дрэнныя выказванні адносна сілавікоў у сацыяльных сетках, усё гэта жорстка караецца. То бок, гэта людзі, якія існуюць па-за законам, над законам. І адсюль вось такая спроба затрымання двух соцень чалавек за, скажам так, некія выказванні ў сацыяльных сетках, якія не адпавядаюць афіцыяльнай версіі гэтай трагедыі. Вось. Ну, бачыце, ці атрымаецца гэты культ? Я думаю, што у сярод прыхільніка Лукашэнкі гэта атрымалася. Сярод номенклатуры, мусіць, таксама гэта атрымалася. Сапраўды, сілавыя структуры сёння, скажам так, іх вага палітычная павысілася. Яны недатыкальныя, пра што я ўжо казаў. Ні адна крымінальная справа адносна іх не распачатая. Вось. Ну, вось гэта так. А што тычыцца грамадства ўсяго, то хутчэй вось гэты культ сілавікоў выклікае адваротную рэакцыю, негатыўную рэакцыю. І я ведаю, напрыклад, вось некаторыя мае знаёмыя расказваюць, што ў іх людзі, родзічы ці дзеці працуюць у сілавых структурах, так што дзіўна, прыходзяць на працу ў цывільнае адзенне, цывільным адзенні, там на працы перапранаюцца ў ваенную форму, а потым назад зноў перапранаюцца і ходзяць па вуліцы цывільна. Ці то страшна, ці то сорамна, але вось гэта дзіўны факт. Гэта такая сёння рэпутацыя сілавіка ў Беларусі. Тым не менш, усе, вот вы ўжо ўзгадывалі, чакаюць гэтага пятага пакета санкцый, але як вы думаеце, дарэчы, вось на гэтай сённяшняй нарадзе ізноўку прагучала гэтая пра тое, што санкцый беларускае кіраўніцтва не бачыць. Ну, па прынцыпу, бачыце санкцыі, вот і мы іх не бачым. Але пяты пакет, вашы чаканні, будзе ад іх нейкі вынік ці не? Ну, па-першае, трэба спачатку пачакаць, калі пачнуць працаваць тыя санкцыі, якія ўжо ўведзены. І амерыканскія, і еўрапейскія, яны пачнуць працаваць толькі з новага года. Ось. Ну, а ўжо потым можна казаць і пра новы пакет, пра які можна толькі здагадвацца, таму што ну, та інфармацыя пра чарнавы варыянт гэтага пакету, яна заўсёды не супадае з канчатковым варыянтам, таму што трэба узгадніць інтарэсы ўсіх сяброў, чальцоў еўрапейскага звязу, таму я б пачакаў бы даведацца пра сапраўдны змест гэтых санкцый, самае галоўнае, наколькі паслядоўныя будуць яны выконвацца. Таму што калі беларускія ўлады пачнуць ствараць некія схемы, каб абысці гэтых санкцый, ці будзе Захад глядзець на гэта скрозь пальцы, ці не будуць, это вельмі важнае пытанне. Вось, таму што адна справа ўвесці санкцыі фармальна, на паперы, другая справа рэалізаваць іх на практыцы. Вось, і гэта залежыць ад палітычнай волі заходніх краін. Таму тут ёсць вельмі шмат пытанняў, на якія пакуль няма адказу. Ну, але тое, што беларускія ўлады трывожацца, і ўжо не першая нарада ў Лукашэнкі, дзе спрабуюць знайсці выйсце з той сітуацыі, в якую самі ж беларускія ўлады завялі краіну, завялі беларускую эканоміку. Ну, гэта вельмі паказальна.
калі мы не бачым санкцыі і якіх эфекту ніякага няма, тады навошта гэтыя нарады ўвесь час праводзяцца і пра іх увесь час гаворыцца. Ну да, тут сітуацыя як з гэтай самай і перамогай, нібыта перамаглі, але вот увесь час спрабуюць гэта давесці ўсім, пераканаць, што яны перамаглі, так і з санкцыямі. Увесь час расказваюць, што яны не працуюць і вот как-то не спыняюцца з гэтымі сваімі расказамі. Ну што ж, дзякую вялікі, спадар Валер. Я думаю, што асноўныя тэмы, якія здарыліся ў палітыцы за апошні час, абмеркавалі. На заканчэнне, можа быць, ваш невялічкі такі прагноз. Заўтра чакаецца абвяшчэнне Нобелеўскага камітэта, каму прысудзяць Нобелеўскую прэмію міра. Ціхановская сярод прэтэндэнтаў. Як вы думаеце, вот якое значэнне для дэмакратычнай Беларусі, увогуле для сённяшняй вот сітуацыі ў Беларусі будзе мець ну прысуджэнне прэміі гэтай Ціхановскай? Ну, гэта было б моцным мабілізуючым фактарам дзеля ўсіх праціўнікаў Лукашэнкі. Гэта стала б новым раздражняльным чыннікам для Беларусі і Расіі. Вось, і гэта зноў паставіла Беларусь на нейкі час у парадак дня мировой сусветнай супольнасці. Пра Беларусь зноў пачалі гаварыць пэўны час, і яна б зноў, так сказаць, была ў топ-навінах сусветных медыяў, што даволі важна сёння для Беларусі. Таму гэта быў бы такі даволі добры падарунак сусветнай супольнасці беларускаму грамадству. Ну, але паглядзім. Ну, тым не менш спадзяемся на тое, што так менавіта і адбудзецца, не дзеля таго, каб ушанаваць менавіта Святлану Ціхановскую, хаця і гэта таксама, але каб вось такая ўвага была нададзеная беларускаму грамадству і таму, што ўсё беларускае грамадства зрабіла цягам вось апошняга года, нават больш уже, фактычна паўтары гады робіць. Дзякую вялікі. Валер Карбалевіч, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё, Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.